Не будем ходить в окол дикаля, бо каляди в окол. Вот с такого каламбура я распочинаю сегодняшний выпуск. И это не просто так, бо сегодня мы с вами поразмовляем про каляди. Нагадываю, что с вами Лиза Ветрова, это Трушанка, и сегодня я попробую расповести вам, откуль же узялся Дед Мороз, кто такие Зюзя, Святый Микола, Санта-Клаус, и як святковали каляди да усіх гэтых персонажей да и людей. Спадзяюся, вам будзе цікава, бо ў гэтай гісторыі шмат чаго заблытана і перакручана. А пакуль пішыце ў каментарыях, каго вы чакаеце на каляды ці Новы год. За каго вы? Дзед Мароз, Зюзя ці Святы Мікола, ці можа у вас, у сям'і, прыходзіць да вас хтосьці іншы. І не забывайце падпісвацца і... А, я уже сказала тиснуть подобайки? Не сказала. И тисните подобайки. Каляды – это не один день, а целый цикл святов. И вы не уявляете, кольки усяго треба ведать, каб сдать вот гэты кандидатский калядный минимум. Абрадовая атрибутика до християнского походжання, адмысловые калядные тексты, перапранання и ходьба по хатах. Аще и варажба – это вельми важно. Адкуль паходзіць назва слова каляды, тут у навукоўцаў ёсць розныя меркаванні. Адныя лічаць, што слова календы – гэта назва першага месяца ў рымлянаў. Іншыя ж лічаць, што каляды маюць славянскае паходжанне ад слова кол ці кола. Дарэчы, слова кола ще будзе. Уперадзі мы да яго вернемся, таму чакайце. Уперадзі, наперадзі. Нашым продкам трэба было вельмі грунтоўна рыхтавацца да гэтых святаў. Прывесці да ладу гаспадарку, а таксама прыбраць хату. Бо яны верылі, напрыклад, што калі пакінуць у хаце верацяно, то ўвесь наступны год будзеш змей бачыць. А каму яно трэба? Таксама, напрыклад, перад калядамі трэба было спаліць старога саламянага павука і адразу ж сплесці новага. Канешне, была абавязковая сямейная вячэра, дзе елі куццю, згадвалі продкаў і клікалі мароз. Куцця – гэта не толькі назва стравы, а ще і самой вячэры. І такія куцці было ажно тры. Першая постная, другая шчодрая і третя таксама постная. І вось на першай куціше была традыцыя клікаць мароз. Я вам нават зараз зачытаю з кнігі 1855 года, напісана, як яго клікалі беларусы. Мароз, мароз, ідзі куццю есці, летам не бывай, па мяжам не хадзі, пад калодай ляжы, а яры не губі. А ведаеш яшчэ? Калі раптам, пасля таго, як ты пакарміў вось так мароз куццёй, на наступны дзень быў моцны мароз, значыць што? Куцця не спадабалася, таму давай усё па новай. Пакуль не спадабаецца. Але што гэта за мароз? Каго клічуць на куццю? Можа гэта той самы Дзед Мароз ці Санта-Клаус? Але не, у тыя гады такіх персанажаў у нас ще нават не ведалі. І ялінка таксама не была сімвалам раства ці Новага года. Даследчыкі кажуць, што беларусы ўпрыгожвалі ялінку на свята грамніцы, альбо на гуканне вясны, або на вяселле. Дарэчы, памятаем, што ў лесе расце елка ці ёлка, а калі яна ўпрыгожаная, то гэта ўжо ялінка. Вось такія асаблівасці беларускай мовы. Вернемся да калядаў. Сустрэла ў адным інтэрв'ю такое меркаванне, што ў наш час усё вельмі наблытана ў гэтым свяце. Мы, беларусы, і славім народжанне Хрыста, таксама і варожым, а ще і з казой па хатах ходзім. Але вось жа, не толькі зараз. Зараз я вам прачытаю з кнігі пра беларусаў за 1855 год. Што ж там пішуць? Святкі ў беларусцев. А ей слова-то якое, бачна адразу, што кніга з часоў Расійскай імперіі ў беларусцев. Называюцца калядкі. Ні в адном народным празднікі не заключаецца столька суеверных наблюдзенні і гаданье. Канчатками некие проблемы. Здесь смешаны суеверные языческие обычаи с некоторыми христианскими воспоминаниями. Аж носки ведь заболеть почали после читания тексту. Я звыкла.
Гэтай кнізе ўжо больш за 150 гадоў, але ўсё таксама, таму ў гэтым плане гэта ўжо некае такое традыцыйнае змяшэнне ўсяго, што толькі ёсць. У беларусаў лічылася, што не пусціць калядоўшчыкаў у хату – гэта грэх. А гаспадары нават абражаліся, калі раптам калядоўшчыкі да іх не заходзілі, бо тады лічылася, што будуць жыць яны ў няшчасці, калі каляда да іх не прыйшла. Таму калядоўшчыкаў і ў хату пускалі, і за стол саджалі, і кармілі, і паілі, і яшчэ нават з сабой прысмакі розныя давалі. У калядоўшчыкаў нават была адмысловая пасада, механоша, той, хто насіў мех з усімі гэтымі прысмакамі, каб потым гэты мех падзяліць. Калядаваць хадзілі пасля першай куцці. На шчодрыя вечары, на другую куццю, ўжо гадалі. І зараз я вам таксама зачытаю, як дзяўчаты гадалі на хлопцаў. Запамінайце, можаце сабе канспектаваць, каб калі вы не замужнія і глядзіце нас, то вось вам на шчодры вечар. Маці на Коляда спячэ першага блінца. От ухопіш яго і скарэй да суседаў пад акно. Як пачуеш там у хаце пры разгаворы, от, например, скажуць: «Іди, выйди, заходь, то замуж выйдеш у гэтым годзе». А як будзеш слухаць, ды скажуць: «Стой, пасядзі, падажджы», то ў гэтым году ще не пойдзеш замуж. Ось так. Галоўнае ўварваць першы блін, калі яго спяклі, і адразу да суседзяў пад вокнамі з гэтым бліном. Ці вось добрае гаданне пра характар будучай свякрові. Запамінайце. От перад шчадрыцом пойдзеш у баню, ды з камінка камень трэба ўзяць, да пайці кінуць яго ў калодзесь. Як будзе падаць ціха, так у канцы боўць, то і свякруха будзе мірна. А як кінеш вот так, боўць, то ўжо вельмі бурклівая будзе, вельмі сварыцца будзе. Ось так, так і напісана. Боўць. А ще клалі пад падушку грабенчык, і дзяўчына мусіла прысніць будучага свайго мужа. Таксама былі гаданні з люстэркам і свечкай. Яны лічыліся самымі небяспечнымі, бо ў люстэрцы можна было пабачыць як і сваё шчасце, так і сваю смерць. Ось і ўсё, з вамі была Ліза Ветрова. Як бачыце, ніякага Дзеда Мароза, Святога Мікалая ці Санта-Клауса у нас яшчэ не было. Але ж вельмі хацелася нейкага такога магічнага персанажа. Прытым не толькі нам, а ва ўсім свеце. Вось, запыт такі быў. Ух, Зюзька. Так кажуць, калі холадна. Чулі пра такое? Зюзя, што ж дрыжыкі працінаюць. Часам пішуць, што Зюзя – гэта такі бог зімы. Гэта невялічкі такі дзядуля, сівы, з доўгай барадой, які ходзіць босы, носіць з сабой булаву і б'е гэтай булавой па зямлі, чым і выклікае ўсе прыродныя зімовыя катаклізмы. Але калі яго падкармліваць куццёй, то ён мусіць папярэджваць пра гэтыя катаклізмы, каб мы з вамі добра маглі іх перажыць. Падавалася б, чым не наш беларускі Санта-Клаус. Але Зюзю ще называюць кабінетным персонажам, таму што ёсць такое меркаванне, што выдуманы ён быў у кабінеце і да сапраўднай беларускай міфалогіі ніяк не адносіцца. Пісьменнік і фалькларыст 19 стагоддзя Павел Шпілеўскі, на думку даследчыкаў, пэўных беларускіх багоў проста прыдумаў, узяўшы за іх імёны з'явы з нашага сапраўднага жыцця. Так з'явіліся, напрыклад, бог Талака, багіня Знічка і бог Каляда. Аднак, па слоўніку Байкова-Некрашэвіча, Зюзь – гэта п'яніца. Гэта чалавек, які моцна п'е. Нават ёсць такі выраз «напіўся ў Зюзю». Гэта калі вельмі моцна напіўся. Таму запамінайце гэтае слова, але пакуль не карыстайцеся ім, скарыстайцеся на Новы год. Дарэчы, слова «каляды» мае процьму значэнняў. Гэта і цыкл святаў, гэта і канкрэтны дзень зімовага сонцастаяння, гэта нават і кабанчык, якога прыносілі ў ахвяру. Да, такое таксама было. Кабанчык.
Каляда гэта і саламяная цацка, і саламяны павук таксама так называюць. Карацей, усё, што ў святочны час атрымліваецца, мы можам прывязаць неяк да калядаў, можам смела называць каляды. З Санта-Клаусам таксама не ўсё так проста, бо, глядзіце, фактычна нас віншуе з навагоднімі святамі вось гэты чалавек з іконы. Вось жа ён лётае ў касцюме епіскапа над маракамі, ратуючы іх ад русалак, а вось зазірае ў дзівочы пакой праз акно. Ту-ту-ту, уже цікава стала, да? Гэта святы Мікалай або Мікалай Цудатворац. І зараз я распавяду вам, як ён стаў тым, кім ён стаў. Ён жыў у 3-м стагоддзі нашай эры ў Лікіі, гэта зараз тэрыторыя Турцыі. Лічыўся абаронцам маракоў, аднаго нават уваскрасіў. А на карціне з вакном гэта ён дапамагае тром жанчынам выйсці замуж. Там ён кідае дзяўчынам мяшочкі з золатам, якія спатрэбяцца ім на пасах. А робіць ён гэта праз акно, бо сам па сабе вельмі сціплы і не хацеў, каб яго пабачылі. Аднак бацька гэтых дзяўчат яго пабачыў, але паабяцаў нікому не распавядаць, што Мікалай ім дапамог. Але, як мы бачым, не стрымаў сваю абяцанку. Дарэчы, 3-м мяшочкам, які ён кідаў, выпадкова трапіў у шкарпэтку, якая сушылася ля вакну. Як вы здагадаліся, так і з'явілася вось гэтая традыцыя падарункі складаць у шкарпэткі. Традыцыя не нашая, не беларуская, у нас яна таму і не прыжылася, але у свеце такая традыцыя ёсць. Пасля 3-га стагоддзя неяк пра гэтую гісторыю забыліся, а ўзгадалася яна ажно ў 19-м стагоддзі яе прывезлі галандцы. У 1823 годзе ў США быў апублікаваны верш «Візіт святога Мікалая». У ім упершыню і апісваецца, як выглядае гэты добры эльф Санта-Клаус. Ён жа святы Мікола. Затым, цягам 19-га стагоддзя, яго жыццё абрастае новымі падрабязнасцямі. Так ён пасяліўся на паўночным полюсе, яму далі кнігу, куды ён запісвае учынкі дзяцей, добрыя і кепскія, і па выніку прыносіць ім падарункі. Ну, ці не прыносіць. Канчатковы выгляд Санта займее на пачатку 20-га стагоддзя. Праўда, футра ў яго перыядычна будзе карычневай. Але затым за яго прамоцыю возьмецца кампанія Coca-Cola, і мы ўжо атрымаем звыклага для нашага погляду Санта-Клауса у чырвонай футры з беленькім, такі ён прыгоженькі, едзе на машынах Coca-Cola. І на санях. Вось, я ж вам абяцала, што слова «кола» вернецца ў наш выпуск. Менавіта дзякуючы кампаніі Coca-Cola мы маем вось такі сучасны выгляд Санта-Клауса. А калі ж святы Мікола з'явіўся ў нас? Да канца 19-га стагоддзя ні пра якага святога Міколу ў нас моцна і не чулі. Праўда, ў кампаніі калядоўшчыкаў быў свой дзед. Але меў ён функцыю зорка-ношы, то бок насіў калядную зорку. І сімвалізаваў як бы нашых продкаў. Ну вось, праз вобраз дзеда. Паводле адной з версій, традыцыю пра каляднага дзеда да нас прынеслі немцы-перасяленцы. Падчас Расійскай імперіі шмат хто з Нямеччыны перасяляўся на гэтай землі і пачалі распавядаць, што вось ёсць такі Мікалай Цудатворац, ён жа святы Мікола, ён жа Санта-Клаус, які прыносіць падарункі і дапамагае людзям. Але тут важна разумець, што гэтая легенда, яна ішла па нашых землях вельмі са скрыпам, таму што ў нас свая моцная традыцыя святкавання калядаў. Але паступова ў гарадах вось шырацца чуткі пра нейкага там магічнага дзеда, які прыносіць падарункі. Прычым з ім нейкі пэўны час нават змагаліся і забаранялі. У часы Першай сусветнай вайны як нямецкую з'яву, а ў часы Савецкага Саюзу як рэлігійную з'яву. Так і з'явіўся савецкі Дзед Мароз, як нейкі такі міфалагічны персанаж, быццам бы і сказак, і спаданняў, але не святы Мікола, а вось проста ён такі вось персанаж, добры дзед, які прыносіць падарункі, і да яго прыставілі Снягурку, таксама выдуманы літаратурны персанаж.
Ще по одной из версій, Снігурка була КДБшницею і ходила повсюди з Дедом Морозом, каб за ним пільнувати, каб він чого-небудь не учверив і не почав бунт. Што ж мы маем зараз? Зараз у нас ёсць Дед Мароз, гэта моцны вобраз, і мне падаецца, ад яго будзе складана адысці. Святы Мікола гэта больш рэлігійны персанаж, і мне падаецца, калі вы верыце і святкуеце каляды, то гэта цудоўна, калі да вас будзе прыходзіць святы Мікола. Вось такая сусветная традыцыя, чаму б да яе не далучыцца. Як ставіцца да Зюзі, мне падабаецца, што гэты персанаж прыжыўся, і мне падаецца, у яго ёсць таксама шанец. Калі я вам зачытвала, як клікалі Мароза накарміць яго куцёй, Мароз гэта такі старадаўні моцны вобраз у нас. Дзед Мароз, ледзяны дзед, а чаму б і не? Мне падаецца, што Дзед Мароз не самы благі персанаж у дадзеным выпадку. Але б добра было дадаць яму некіх вось менавіта нашых традыцыйных беларускіх сэнсаў. Напрыклад, увесці традыцыю і падкармліваць яго куцёй, каб гэта быў не некі там савецкі ці расейскі Дзед Мароз, а вось наш, той самы, які марозіць, лютуе, якому кабанчыкаў у ахвяру прыносілі. Чаму не? Вось такое каляднае расследаванне атрымалася. Абавязкова пішыце ў каментарах, каго вы чакаеце, хто вам будзе прыносіць падарункі, што больш святкуецца ў вашай сям'і, якія, можа быць, калядныя традыцыі, будзе вельмі цікава пачытаць. А я вам нагадаю, што з вамі Ліза Ветрава, вы на YouTube-канале Годна, гэта шоу Трушанка. Не забывайце нас падтрымліваць, у нас ёсць кнопка падтрымаць на YouTube, а таксама наш Patreon. Пра спойлеру вам, што ўжо 25 снежня на нашем YouTube-канале выходит калядный видосик, а 31-го Новый год. И там так само будет наш новогодний видос. Вось там и состренимся. Покуль-покуль!